Гэтая спявачка самы папулярны беларускі артыст на стрымінгах. Але ці ведаеце вы яе? Дакладней так. Ці памятаеце, хто гэта ўвогуле? Яна з маленства ў шоу-біз-тусоўках, ледзь не паехала Беларусі на Еўрабачанне, яе кідаў на грошы каханак і прадусар, яна змагалася з лішняй вагой, а ў выніку цёгаецца па трэшовых расійскіх шоу і збірае шалёныя мільёны праслухоўванняў на стрымінгах. Сёння я прынёс вам выпуск пра беларускую каралеву рускага R&B. Гатовыя? Тады пачынаем! Памятаеце, я казаў вам, што топы на Spotify і Яндексе адрозніваюцца дужа моцна. Дык вось, гэтак жа адрозніваюцца і топы самых папулярных беларускіх артыстаў на гэтых пляцоўках. Дзякуй ребятам з праекту «Клік», яны зрабілі вельмі зручны для параўнання сервіс. Зацаніце самі. Вось вам Spotify. Пачнем з трэцяга радка. На ім зараз знаходзіцца нарвежскі беларус Александр Рыбак, які ўсё цялёпаецца ў вірах сусветнага шоу-бізу. На яго нядаўна выйшаў трэк «Maybe», але ўсю статыстыку яму падарыла тая самая Fairy Tail. У яе зараз праслухоўванняў больш, чым у Судна. На другім месцы зорачка беларускага фонку Яташы Гэнг, які лупіць новыя трэкі з нейкай неверагоднай хуткасцю. Вось новы «Grew Out of Pain». Ну і першы радок за хлопцамі з «Маўчат дама», якія нядаўна вярнуліся з магутнага турнэ і рыхтуюцца праехацца па летніх фестывалях. Ну, цяпер давайте паглядзім, што там адбываецца на Яндексе. Трэці радочак за бабруйскім калектывам «Би-2». У іх больш за 4 мільёны праслухоўванняў за месяц, і гэта проста нейкія фантастычныя лічбы. На другім месцы Макс Корж, які амаль пераваліў за 5 мільёнаў праслухоўванняў за месяц і рыхтуецца да канцэрту ў Польшы і Казахстане. Дык а хто на першым месцы? Ёсць у вас варыянты? Ніколі не здагадаецеся, але вось вам лайтовая падказачка. Ну, цяпер стала прасцей? Так, гэта Б'янка. Беларуская каралева рускага R&B. Зорачка другой паловы нулявых, якая не толькі не знікла з радару, але і паказвае магутную статыстыку. Шок, праўда? Адкуль такія лічбы і якое яна ўвогуле мае дачыненне да Беларусі? Давайте разбірацца разам. Наперадзе шмат цікавай гісторыі пра скандальную і надзвычай працаздольную дзяўчыну. Дык што? Каралева рускага R&B і ўдзельніца бясконцых канцэртаў і ТБ-праекту на расійскім тэлебачанні сапраўды беларуска? Менавіта. Яна нарадзілася і працяглы час жыла ў Мінску і мае непасрэднае дачыненне да беларускага шоу-бізу. Але давайте па парадку. На самой справе Б'янку завуць Таццяна Ліпніцкая. Яна нарадзілася ў Мінску ў 1985 годзе ў звычайнай сям'і. Бацькі ніякага дачынення да музыкі не мелі, але бабулі і дзядулі па абедзвюх лініях былі выдатнымі музыкантамі і гралі ў ансамблях ды аркестрах. Вось, магчыма, гэтыя таленты перадаліся акурат праз пакаленне. І маці Таццяны вырашыла зрабіць яе і старэйшага сына Сашу зоркамі. Як? Ну, для пачатку аддала дзяцей у музычную школу. Таня, напрыклад, пайшла на віяланчэль. Як вам такое? Я б, напрыклад, ніколі не падумаў, што Б'янка віяланчэлістка. Яе брат, дарэчы, таксама вельмі цікавая асоба, і пра яго я яшчэ раскажу падрабязней. Але пакуль вось вам цікавостка. Дзяўчына перамагала ў музычных конкурсах, нават міжнародных, але ў выніку вырашыла засяродзіцца на вакале. І ў выніку яшчэ дзіцём трапіла ў аркестр Фінберга. На жаль, запісаў з выступамі малодзенькай зорачкі не захавалася, але менавіта ў той час пачаўся ейны багемны перыяд. Яна хуценька пазнаёмілася з элітай беларускага шоу-біза і з галавой скокнула ў бясконцыя тусоўкі. І адтуль ужо не вярнулася. Але пра гэта крыху пазней. Спачатку вось вам яшчэ крыху цікавостак пра сям'ю спявачкі. Памятаеце, я казаў, што яе брат таксама вучыўся ў музычнай школе. Дык вось, ён стаў сапраўды магутным музыкантам і зрабіў сабе неблагую кар'еру. Спачатку быў бубначом гурта «Лепрыконсы» і правёў у гэтым гурце ажно 6 год. А пасля заснаваў свой аркестр «Ліпніцкі шоу-оркестра». Зацаніце. Друзья, пришло время немецкого рэпа.
от наших девчонок. Йоу, поехали! Раз, два. Карацей, Александр Ліпніцкі вырас у таленавітага дырыжора і шоумена. У іх з Б'янкай нават быў адмысловы праект-канцэрт. Зацаніце. Але вернемся да Ліпніцкай. З чаго пачалася кар'ера спявачкі? Маленькая Таня правяла ў аркестры Фінгера 4 гады, і там сапраўды пазнаёмілася і пасябравала з усёй беларускай музычнай тусоўкай. Гэта зараз зразумелыя маштабы той тусоўкі, але тады, канешне, падавалася, што ўсё сур'ёзна. Кажуць, што Таня была складаным падлеткам і проста магла знікнуць на якой-небудзь тусоўцы і нават не начаваць дома. А ў пэўны момант яна вырашыла сысці з аркестра Фінгерга і апынулася ў эстраднай студыі. У выніку перамагла ў конкурсе маладых спевакоў Мальва і паехала з гастролямі ў Нямецчыну. Цікава, але менавіта ў гэты час там пачынаў сваю кар'еру Сергей Пархоменка. Вядомы гомельскі рэпер, спецыяліст па здароваму харчаванню, стыліст, бізнесмен і палітычны аналітык. Выглядае на тое, што менавіта тады Сергей і Таня пазнаёміліся, і гэта прывяло да вызначальных пераменаў у кар'еры спявачкі. Цяпер давайце ўзнаўляць гэтую храналогію. Вось як усё было. Малодзенькая Таццяна ўдзельнічала ў адборы на Еўрабачанне. Быў 2003 год. Тады ўсё толькі пачыналася, і Беларусь рабіла першыя кволыя крокі на еўрапейскую сцэну. Кажуць, што менавіта Ліпніцкую разглядалі як фаварытку для ўдзелу ад Беларусі. Але яна адмовілася, і ў Стамбул паехалі Александра і Канстантин. Чаму адмовілася Таццяна? Бо замаячыла супрацоўніцтва з Сярогам, які рыхтаваўся перакуліць гульню і стаць пачэсным уладальнікам чорнага бумера. Песні, якая дагэтуль корміць гомельскага прэдзісвета. Прыпеў песні выконвае менавіта маладая, рудая Таццяна, якая тады ўзяла сабе творчы псеўданім Яна. А праз год Ліпніцкая запісала дуэт з Максам Лорэнсам, песню «Лебединая», якую напісаў для іх той жа Сярога. Трэк стаў саундтрэкам для расійскага фільма «Бой з ценем», а Лорэнс і Ліпніцкая з зоркамі. Менавіта ў той час з Яны Таня стала Б'янкай. Як гэта адбылося? Сярога проста пажартаваў. Янка-Б'янка. Мне спадабалася. Я падумваю і вырашыла, чаму б і не? Тым больш, што гэтае імя падыходзіць майму характару і стылю музыкі. Ужо пасля з'явілася цэлая легенда пра тое, што нік Б'янка азначае наступнае. Ліпніцкая распавядала, што Б'янка — гэта дзяўчына з белай скурай, якая спявае музыку афраамерыканцаў. Так з'явіўся вельмі спецыфічны стыль, які зрабіў беларускую спявачку сапраўднай зоркай. Руская народная R&B. Калі вы жылі ў сярэдзіны нулявых, то мусіце памяць гэтую бясконцую хвалю так званага R&B. Калі раптам не памятаеце, то вось вам бэнгер таго часу. Ці вось яшчэ адзін. Вось гэты саунд і мікс хіп-хопа з R&B гучаў проста адусюль, і ўсходнееўрапейскі шоу-біз проста абавязаны быў на гэта адрэагаваць. І ён адрэагаваў. У 2006 годзе з'явілася так званая руская Бейонсе. Ёй стала менавіта Б'янка, якая выдала свой дэбютны альбом «Руская народная R&B». Вы яго, напэўна ж, памятаеце. Тут танюсенькая Таццяна спявае свой галоўны хіт «Былі танцы», і танчыць так самааддана, што проста немагчыма не звярнуць на гэту ўвагу. Усе 13 песень да гэтага альбома Ліпніцкая напісала сама. Аранжыроўку да танцаў таксама стварала самастойна. І ў выніку гэта ўсё выбухнула з неверагоднай сілай. Цяпер хіт «Былі танцы» мае 38 плацінавых сертыфікацый у Расіі. Як вам такое? Чаму яна так выбухнула? Таму што Таццяна і, магчыма, яе тагачасны прадусер і каханак Міхаіл Шыян прыдумалі ідэальную схему — адаптаваць модны заходні саунд пад усходнееўрапейскія рэаліі. У выніку слухачы атрымалі тое ж фірмовае гучанне, але з адаптаванай мелодыкай і тэкстамі. Там, дзе былі 50-цэнтаўскія суценёры і багатыя клубы, з'явіліся дваравыя прыпеўкі. І ў выніку спрацаваў вау-эфект.
Нічога падобнага яшчэ не было, а да выхаду Columbia Pictures заставалася яшчэ пара месяцаў. Б'янка стала сапраўднай зоркай. Блізкай, зразумелай дзяўчынай, якая робіць модны і сучасны саунд і яшчэ і крута танчыць. Паваліліся грошы і знакамітасць. Але тут самы час вярнуцца да чалавека, якога завуць Михаил Шиян. Я всю жизнь была с кем-то. Постоянно, с 18, даже с 16 лет у меня были постоянно серьезные с кем-то отношения. Ну, буквально пару муток каких-то там двухмесячных. Адным з гэтых кавалераў Б'янкі быў Михаил Шиян. Украінскі прадусар сярогі, у якога з Б'янкай завязаліся працоўныя і рамантычныя стасункі. Яны жылі разам у Кіеве і працавалі ўжо над сольнай кар'ерай спявачкі. У выніку парадыгма стасункаў пайшла па класічнай схеме. Таня давярала Мішу, той заняўся ўсімі юрыдычнымі справамі. І ў выніку, калі стасункі скончыліся, Б'янка засталася без капеечнай грошай. Высветлілася, што правы на песні, якія напісала Ліпніцкая, належаць Шияну. А там какие-то права кому-то нужно отдавать, какие-то авторские. Я вообще, как говорится, полная жопа огурцов. А яшчэ ён атрымліваў 50% усіх прыбыткаў спявачкі, а яна пра гэта не ведала. Кантракт разарваць у яе атрымалася толькі праз 15 год. Дарэчы, на саму Б'янку таксама падавалі ў суд, але пра гэта пазней. Он мне подсунул договор, который там, по-моему, что ли, на 15 лет. Так скончыўся кіеўскі этап кар'еры Б'янкі. Шмат хто не вытрымаў бы такога павароту падзей. Але Ліпніцкая хутка ачомалася і пачала працаваць з падвойнай энергіяй. Яна вярнулася ў Мінск, пасядзела там крыху і паехала штурмаваць Маскву. Што атрымалася ў выніку? У Маскве спявачка працавала дзень і ноч, пісала песню за песняй, выдавала іх пачкамі, займалася танцамі, здымалася топлес для часопісаў, вела актыўнае свецкае жыццё. Усе, хто ведае спявачку, кажуць пра яе магутную працаздольнасць. Напэўна, менавіта таму яна ў хуткім часе зноў выйшла на стабільны ўзровень і пачала зарабляць ужо з новым матэрыялам. Вот наступила весна, и я наконец-то сниму шубу на пальто, поменяю ее, пальто лето буду я ждать. Ужо праз год пасля гэтага разрыву з Шаянам яна выдала новы альбом «Наша пакаленне». 18 песень, 5 дуэтаў, 4 кліпы. Паглядзіце хаця б відэа на песню «А-чо-чо», якая працягвае вось гэтую басяцкую традыцыю спеваў для максімальна шырокай аўдыторыі. Можна, канешне, разважаць пра мастацкую вартасць словаў гэтых песень, пра спрэчны вобраз спявачкі. Але мне падаецца, што яна акурат вельмі добра зразумела свайго слухача і заняла вольную нішу. Вобраз прывабнай нахабнай дзяўчыны, якая не лезе за словам у кішэню і можа даць адлуп дужа рэзкаму кавалеру, спрацаваў выдатна. Ролевая мадэль для дзяўчын, недасяжная, але прывабная малая для хлопцаў з таго самага двара. У творчасці Б'янку хістала бясконца. Часам гэта была пранізлівая любоўная лірыка. Часам дзёрзкія бадзёрыя баевічкі. А часам правакацыйныя трэкі. Пачалося ўсё вось з гэтага. Гук гаўно. Приезжаешь в Красносельск, а там звук говно. Звук говно, эй, звук говно. Сцёбныя прыпеўкі пра суровыя рэаліі шоу-бізу. Тут жа пачаліся і сапраўдныя скандалы. Лейбл Warner Music абвінаваціў Ліпніцкую ў тым, што яна паклала сабе ў кішэню грошай на здымкі кліпа. 30-летняя Татьяна Липницкая, более известная публике под псевдонимом Бьянка, обязана выплатить бывшему работодателю компании Warner Music Russia 3 миллиона 153 тысячи рублей. Яшчэ адзін суд з лейблом адбыўся ў 2017 годзе. І зноў спявачку абвінавацілі ў прысабечванні грошаў. Але сама спявачка сцвярджала, што гэта проста быў нячэсны кантракт. И лейбл просто створил для нее невыносные умовы працы. Была такая тема, что было очень большое доверие с моей стороны, и мне казалось, что они действительно со мной сотрудничают, потому что я талантливая. Ну, карацей. Тут, як заўсёды, праўду трэба шукаць недзе пасярэдзіне. А я пакуль вярнуся да спрэчнай творчасці спявачкі. Бо паміж судамі з лейблом яна выдала цэлы альбом «Мысли в нотах» і выступала ўжо ў новай ролі. Яна называла сябе «Краля» і пісала песні, ну як бы вам мякка гэта апісаць. Першы сінгл з альбома называўся «Пашлі вы в жопу». А на лонгплеі ёсць, напрыклад, песня «Стиль собачек».
на мой стиль собачки. Вайб гэтага запісу быў такі неадназначны, што не сцярпеў нават монстр магутнай лірыкі і сэнсаў сярога. Навошта ты брэшаш? Што гэта за песня ўвогуле? За каго яны нас трымаюць? Мне шкада людзей, якія гэтаму апладзіруюць. Вы скажаце, ды ён проста зайздросіць іх поспеху. Клянуся, не. Мне сорамна за іх і за людзей, якім гэта падабаецца. Карацей, агулам вы зразумелі. Творчасць Б'янкі струменілася правакацыямі і выклікамі, а лірыка мянялася на салодкае R&B і паступова перастала прыносіць ёй чаканы вынік. Быў і яшчэ адзін паказальны момант. У 2017 годзе Б'янка вырашыла паехаць з канцэртам у Адесу, але на мяжы ёй паставілі штамп з забаронай на ўезд ва ўкраіну на 3 гады. Чаму? Таму што спявачка прыязджала ў анексаваны Крым. Тая шчыра здзіўлялася ў сваім інстаграме і пісала, як гэта ўсё несправядліва. Вось вам кавалачак палымянага спічу. Канешне, інста не спрацавала. Чырвоны штампік так і застаўся ў пашпарце. Ну, трэба ж памятаць, дзе і калі выступаеш. Карацей, на плечы дзяўчыны навалілася столькі ўсяго, што ў выніку яна не вытрымала і правалілася ў глыбокі псіхалагічны калодж. У мяне больш не было маральных сіл спраўляцца з панічнымі нападамі, асабліва калі пачалася пандэмія. Я яе вельмі цяжка перажыла. Я не хварэла на каранавірус, але мне стала невыносна самотна. Я купіла сабе дом і была там адна. Да мяне нават не прыходзілі госці. Усе хварэлі і баяліся. Я сядзела і пісала сумныя песні. Да гэтага дадаўся яшчэ і гарманальны збой, праз які спявачка магутнымі тэмпамі пачала набіраць вагу. І ў выніку, у 2022 годзе выйшла на сцэну ў зусім іншым выглядзе. Калі коратка, танцаў амаль не было. Вось пасля такіх гісторый звычайна скончваюць кар'еру. Цялёпаецца, ну хіба толькі Жукаў, але там свая атмасфера. Танцы ён дакладна не танцуе. Але вы ж памятаеце пра шалёную працаздольнасць Б'янкі? Дык вось, яна пачала ўсё з самага пачатку. І ёй, канешне ж, дапамаглі. Адкуль узялася гэтая новая хваля папулярнасці, сказаць складана. Самая верагодная тэорыя – дэфіцыт кадраў у расійскім шоу-бізе. Доўгі час ён сілкаваўся ўкраінскімі талентамі, якія цяпер масава звярнулі сваю дзейнасць у варожай краіне і перакладаюць хіты на ўкраінскую мову. Сваіх талентаў у Расіі заўсёды быў дэфіцыт. Куды ні кінь, украінцы, беларусы, казахі ці нават балгары. Таму трэба было неяк звяртацца да герояў і гераінь мінулага. Ну вось зацаніце. Рукі вверх, Бандэрас, цяпер Б'янка. Гатовыя выступаць у краіне-агрэсары людзі, неабходныя гэтай краіне. Таму Б'янка цяпер ходзіць па бясконцых светскіх шоу і распавядае пра сваё пахудзенне. Певица Б'янка решилась на омолаживающую процедуру по подтяжке лица. В своих социальных сетях артистка показала процесс операции и поделилась результатом. З'явілася яшчэ гісторыя з хатнім гвалтам і складаныя расповеды пра бацьку, які збіваў яе ўсё дзяцінства. І новыя песні, якія прыклады нічым не адрозніваюцца ад старых. Скажи, почему мне? Тут складана сказаць, што выбух папулярнасці спявачкі звязаны з яе творчасцю. Не. Хутчэй, гэта яшчэ адзін прывід мінулага, які выплыў на паверхню расійскага шоу-біза ў той час, калі гэты шоу-біз трапіў у магутны крызіс. А Б'янка на 100% гатовая прыняць правілы гэтай гульні і зноў уключыць апалітычны рэжым. І з аднаго боку, гэта вельмі сумна і прыкра, калі беларусы абслугоўваюць інтарэсы краіны-агрэсара і робяць выгляд, што нічога не здарылася. Пытанне маральнага выбару і ўстойлівых жыццёвых прынцыпаў. Але нават у гэтым амаральным асяроддзі беларусы ўсё роўна выйграюць канкурэнцыю ў такіх жа амаральных персанажаў. І гэта хоць і спрэчная, але нагода для ўсмешкі. Рабяты, у вас нават каралева рускага R&B беларуская. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А ў наступную нядзелю я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!